Ужо пару дзён таму у ваколіцах Брэста спяваюць шпакі. Некалькі сотняў птушак прынеслі вестку: вясна не за гарамі, а гэта значыць, можна подводить вынікі зимы. То есть мы можем рассуждать, какой же был зимний сезон в этом году. А он был необычный в том ключе, что у нас как никогда было очень мало птиц. У першую чаргу гаворка аб самых прыкметных птушках гарачах і шэрых варонах, якія на зімоўку пацягиваліся до нас з усходу. И у нас 2 года назад зарегистрирована впервые за всю историю рекордная по количеству стая грачей, которая насчитывала свыше 300 тысяч особей. Это огромное количество. Ученые мяркуюць, у птушак паменшылася кармавая база. Паступова сыходзяць у мінулае адкрытыя смеццевыя бакі, дзе птушкам можна было нядрэнна пажывіцца. Цяпер у Брэсце амаль усюды кантэйнеры для паасобнага збору смецця. Туды птушкам не добраться. Вместе с тем несколько удручающе выглядит такая не совсем жизненная картинка со стороны более эстетичных и экологически ценных видов птиц. Дроздария бейника было очень мало в этом сезоне. Свиристель, которая всегда сотенными стаями украшала зимние пейзажи Бреста, опять-таки была крайне редким гостем. Не было ў гэтым сезоне і дятлаў, дроздоў, дубаносаў, якія ў невялікіх колькасцях заставаліся на зімоўку Брэсце. Тлумачыцца гэта проста. Быў неўрадлівы год на алычу, дзікі вінаград, сліву, костачкамі якіх і сілкаваліся зімой дробныя птушкі. Зусім іншая карцінка за межамі горада. Да прыкладу, у гэтым годзе упершыню ў нашых краях зімавалі гусі-гуменнікі і нават шэрыя журавы. Ім хапіла пракорму на полях, ну а з'яўленне ў гарадах большай колькасці птушек залежыць перш за ўсё ад людзей. Дело в том, что если грамотно и продуманно организовать зеленые насаждения, то они обеспечат не только те, скажем так, проектные задачи по оздоровлению экологии города, но они могут стать и хорошими условиями для гнездования и для питания полезных видов птиц. Зусім хутка птушыны зграі прынясуць на крылах вясну. Але многае залежыць ад людзей, наколькі камфортна птушкі будуць адчуваць сябе ў нашых гарадах.